эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Да пасяўной прыступілі амаль усе раёны паўночнага рэгіёну. Докшыцкі раён засеяў каля 2000 гектараў, амаль пятую частку плошчаў. Каля 1500 гектараў засеялі ў Чашніцкім раёне, больш за 1000 у Бешанковіцкім. Паралельна на палетках вядуцца іншыя работы – узворвальня глебы і падкормка азімых збожжавых культур і азімага рапсу. Полацкі і Шаркаўшчынскія раёны зрабілі падкормку больш як на палове плошчаў. Усяго па вобласці падкормлена чвэрць плошчаў азімых збожжавых. Умовы надвор'я спрыяльныя, гаспадаркі нарошчваюць тэмпы работ. Праваслаўныя вернікі адзначаюць сёння Дабравешчанне, адно з важнейшых царкоўных святаў. Яно звязана з хрысціянскім паданнем пра тое, як архангел Гаўрыіл паведаміў Дзеве Марыі, што яна народзіць боскае дзіця. Паводле падання, ў руках архангел трымаў белую лілею, сімвал чысціні і бязгрэшнасці. Свята Дабравешчання адно з самых вялікіх. У гэты дзень павінны быць спакой і радасць. Са святам звязана шмат прыкмет. Дабравешчанне без ластавак, халодная вясна. Калі пчала не выходзіць з вулля да Дабравешчання, то будзе цёплае ўраджайнае лета, а калі пакажацца раней, то дрэннае, беднае. Гаварылі, што на Дабравешчанне птушка гнязда не ўе, а дзяўчына касы не пляце. Нельга было ў гэты дзень не сеяць, не пачынаць новыя справы. Лічылася, што на свята прырода абуджаецца ад зімовага сну. Лясныя гаспадаркі вобласці сёлета плануюць нарыхтаваць не менш за 1500 тонн бярозавага соку, але гэта пры ўмове паспяховай яго рэалізацыі. Паколькі перапрацоўчыя прадпрыемствы рэгіёна не ў стане разлічыцца за пастаўленую прадукцыю, віцебскія лесанарыхтоўшчыкі вымушаны шукаць рынкі збыту за межамі вобласці. У Віцебскім лясгасе зрабілі стаўку на продаж насельніцтву. Тэму працягвае Інна Кірыенкова. Все зависит от места расположения березы, где находится. Вот если береза находится выше, сок, во-первых, идет хорошо и можно снять за день до 50 литров. Бярозы для подсочки імкнуцца выбирать на ўзгорках. Тут і сонце праглядвае часцей, а значыць і соку сабраць можна будзе больш. У лосвіцкім лясніцтве штогод назапашваюць да 10 тонн вітаміннага напою. Для гэтага адвялі 3 гектары лесу. Нарыхтоўку пачалі тыдзень таму, аднак толькі зараз працэс гэты стаў больш інтэнсіўным, калі начныя тэмпературы перавысілі 0. Ажывіўся і попыт людзей на лясны прадукт. Мясцовыя жыхары адразу пацягнуліся ў лес. Здесь берем второй год подряд, потому что мы здесь живем недалеко. Ну, как не знать, что в лесничестве сок заготавливают. Про это знаем, берем, закатываем, квас делаем. Я медовуху люблю делать на березовом соке, когда получается. Ну, всем советую. Это сила, польза, здоровье. За дзень на гэтай дзялянцы збіраюць да 500 літраў соку. Усё разыходзіцца на ўра, заўважае ляснічы. Упэўнены, што з рэалізацыяй праблем не будзе. Позвонил Лосвицкое лесничество ближайшее по телефону. Сказали, когда приехать, в какое место. Приехали, быстренько налили. Домой приезжу, жена будет довольная. Ежегодно у нас одни и те же люди. Телефоны лесничества знают. Да, местных жителей, лесники оповещают, что идет заготовка сока, приходят, обращаются в лесничество. Чтобы не было обидно, записываем очередь, литраж, телефоны, по которым можно связаться, и по мере продвижения очереди отпускаем. У Віцебскім лясгасе сёлета робяць стаўку на рэалізацыю насельніцтву. Цены прымальныя, да и оплата на месцы. В прошлом году мы выполнили 48 тонн, реализовали населению и плодовочному Новкинскому комбинату. В этом году из-за, скажем, нашего выгодного расположения городу территориальному и большому спросу на сок березовый будем стараться реализовать населению и выполнить план 50 тонн. Адпраўляць сок на перапрацоўчыя прадпрыемствы в области лесанарыхтоўшчыкі не спяшаюцца. Віна таму запазычанасць за мінулы год. Таму шукаюць іншыя рынкі збыту. Першыя 50 тонн вітаміннага напою ўжо рэалізавалі ў Літву. Таксама ёсць дамоўленасць на пастаўку прадукту на мінскі завод безалкагольных напояў. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайзберг, навіны, Віцебскі раён. Да іншых тэм у нашым выпуску. Першая гарадская газета «Віцебічы» святкуе 25-годдзе. Да свайго юбілею рэдакцыя вырашыла зрабіць для чытачоў і для любімага горада 25 добрых спраў. Гэта дабрачынныя мерапрыемствы. Журналісты рыхтуюць падарункі для дзіцячых дамоў, дапамагаюць прытулку для жывёл і знаёмяць сваіх чытачоў з карыснымі захапленнямі. На гэты раз Віцебічы запрасілі іх на майстар-клас па скандынаўскай хадзьбе.
Вітьбічы – вядомы брэнд Віцебска. За 25 гадоў наклад газеты застаецца самым высокім у вобласці. Свой юбілей рэдакцыя ўжо пачала адзначаць разам з чытачамі. Усе праекты аб'ядналі адной назвай – 25 добрых спраў. Акции у нас различные, благотворительного в основном плана были. А вот это особая такая акция в нашем ряду. Мы не ожидали, что это будет так массово, потому что бросили клич в газете, и люди записались, и сегодня вот получат консультации, попробуют. Да здароўя лёгкімі крокамі. Газета «Вітьбічы» запросила своих чытачоў на заняткі по популярной зараз скандинавской ходьбе. Инвентарь, специальные палки выдавали на месте. Данный мастер-класс по скандинавской ходьбе является уже двухлетним совместным проектом Витебского медицинского университета и Витебского областного диспансера спортивной медицины, результаты которой были неоднократно представлены на международных и республиканских конференциях. И данный мастер-класс, мы очень рады, нашел поддержку газеты «Вітьбічы». Шмат хто з наведвальнікаў майстар-класа упершыню даведаўся пра скандынаўскую хадьбу. Але былі і тыя, хто займаецца даўно. Асноўнае адрозненне скандынаўскай хадьбы ад звычайнай у тым, што палкі забяспечваюць больш раўнамерную нагрузку на мышцы. Я почитала в газетах, посмотрела в интернете, решила, что это для меня. Купила палочки, и вот уже год я хожу. Ну, как показания, как указывается, легкие, сердце, все мышцы, спина и все остальное. Я очень довольна. Первый шаг, который вы всегда будете делать, это палки остаются сзади. Вы сейчас все мы будем демонстрировать. И вы просто будете идти, тянуть палки сзади. Урачыстасці з нагоды святкавання 25-годдзя газеты «Вітьбічы» вялікі канцэрт у летнім амфітэатры яшчэ наперадзе. Канцэртная праграма, пакуль інтрыга і галоўны падарунак для жыхароў Віцебска. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў, навіны Віцебска. Выхаванцы спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы прафсаюзаў «Асілак» заваявалі першае агульнакаманднае месца на рэспубліканскай прафсаюзнай спартакіядзе па грэка-рымскай барацьбе. На рахунку нашых землякоў 11 медалёў, у тым ліку 2 залатыя. Якія асаблівасці меў сёлетні старт і да чаго рыхтаваліся барцы ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Барцоўскі турнір у Віцебску сабраў прадстаўнікоў 10 прафсаюзных школ Рэспублікі Беларусь, а гэта 120 атлетаў, якія спрэчвалі медалі ў 13 вагавых катэгорыях. Сярод іх былі і традыцыйныя фаварыты падобных стартаў – барцы з Гомеля, Гродна і Мінска. Але і гаспадарам было, што супрацьпаставіць сапернікам. Сярэбраныя прызёры апошняй спартакіяды зрабілі важкую заяўку на агульны поспех. У фіналы выйшла 13 віцеблян, і гэта нягледзячы на тое, што права выступіць на турніры атрымалі толькі навучэнцы. На этой спартакиаде не участвуют воспитанники интернатов, поскольку нужно будет определить резерв, который есть в наших командах, занимающихся в наших школах. Віцеблянін Амін Мірзоєв выступаў у вагавой катэгорыі да 47 кілаграмаў. Хлопец вельмі знерваваўся, калі не змог прабіцца ў фінал. Затое ў суцяшальным паядынку за бронзу не пакінуў саперніку ніводнага шансу. Я недавно перешел в свою категорию 47 килограмм. И у меня не хватило опыта, чтобы стать первым. Таксама хацеў зламаць стэрэатып заўсёды сярэбранага прызёра і яго партнёр па камандзе Іван Чарнышоў. Барэц даволі лёгка выйшаў у фінал, дзе яго чакаў моцны сапернік. При подготовке к этим соревнованиям я набирал больше физическую силу, готовку к приемам, броски, в финале будет сложно, соперник такой сильный будет. Постараюсь выиграть. Але і на гэты раз Іван Чарнышоў стаў сярэбраным прызёрам, а на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару ўзняліся два нашы барцы – Мікіта Барсукоў і Дзмітрый Кучмараў. Яшчэ на рахунку гаспадароў 4 сярэбраныя і 5 бронзавых узнагарод. Спаборніцтва выхаванцаў спартыўных прафсаюзных школ можна назваць генеральнай рэпетыцыяй. Напярэдадні рэспубліканскай спартакіяды па грэка-рымскай барацьбе, якую прэмі абласны цэнтр у маі. Гэты старт паказаў, што ў віцебскіх барцоў ёсць неблагія шансы на ўдалае выступленне. Сергей Мисурагін, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебска. Творчая ініцыятыва студэнтаў у выставачнай прасторы. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава работ у дэталях студэнткі 4-го курса кафедры дызайну ВДТУ Леры Малотнікавай. Мастачка прадставіла 13 новых работ, якія выканала ў жанры абстрактнага экспрэсіянізму з элементамі графікі. Гэта ўжо трэцяя персанальная выстава таленавітай дзяўчыны у тандеме з выкладчыкам кафедры дызайну ВДТУ Антонінай Фалей. Тут сплошные эмоции, на каждой работе разные эмоции, и это все делалось под разную музыку, под разные чувства, я даже не скажу, под разные свои состояния, и вот
как-то так получилось, что все работы совершенно разные. В каждой работе можно найти мелкие детали, которые нужно присматриваться, вглядываться, чтобы вот понять работу и что я хотела сказать, передать. Вот, в принципе, и названия связаны с этим, со всеми деталями. Не я ей предлагаю тему, не я диктую стиль, это ее личный стиль, это ее самовыражение. Я считаю это очень ценным качеством. Ни в одном учебном заведении, к сожалению, сейчас не преподается творчество как таковое. Но вот в таких проектах мы можем реализовать творческий потенциал, творческие идеи студентов. И благодаря вот сотрудничеству с Витебским центром современного искусства мы можем реализовать идеи студентов. Здавалася б, падобныя вернісажы студэнцкіх работ на выставачных пляцоўках горада даюць магчымасць юным творцам у большай ступені раскрыць свой творчы патэнцыял і заявіць пра сябе. Аднак, як прызнаюцца выкладчыкі, ініцыятыў ад саміх студэнтаў, на жаль, не так шмат. Выстава Леры Малотнікавай у дэталях прыемнае выключэнне. У Бярэзінскім біасферным запаведніку сустракаюць вясну і новых турыстаў. Красавік – асаблівы месяц у жыцці самага дзікага месца ў Беларусі. Толькі зараз тут можна паназіраць за пералётам мігруючых птушак. А каб убачыць цецерукоў і глушцоў, сюды прыязджаюць натуралісты з усяго свету. Наш корэспандэнт пераканаўся ў тым, што ў самым сэрцы Беларусі існуе тэра інкогніта. У пошуках нязведанай зямлі журналіст і натураліст Себастьян Карбанель аб'ездзіў паўсвету. Ён гід бельгійскай асацыяцыі па захаванні натуральных лясоў. У Бярэзінскі біасферны запаведнік прыехаў упершыню. Упэўнены, на гэты раз яму пашанцуе у акуляр свайго бінокля абавязкова ўбачыць беларускага чырвонакніжніка Дупеля. Здесь множество видов птиц, которые, к сожалению, больше не встречаются в Бельгии. Они исчезли из-за измененного ландшафта, индустриализации. Я надеюсь увидеть тетерева и глухаря. Меня интересуют места их обитания, гнездовья. Лес и балоты, пакінутыя 10 тысяч гадоў таму ледніком, захаваліся тут у некранутым выглядзе. Запаведнік – месца пражывання рэдкіх відаў, якія зніклі ў Еўропе. Тут гняздуецца чорны бусел, а на такавішчах у красавіку збіраюцца десяткі глушцоў. У нас существуют тетеревиные, глухариные стационарные таковища, и надо в 12 в час ночи выходить уже на маршрут. 1,5-2 часа идти выше колена по болоту, по GPS-навигатору в темноте. И вот когда наступает рассвет, когда начинают слетаться тетерева, какие они бои устраивают, какие пляски. Это настолько неописуемое зрелище. Назирать за жыццём вадаплаўных можна нават з вады. Байдарачныя туры праводзяць з красавіка па кастрычнік. Супрацоўнікі французскага прыроднага парку «Паўночныя Вагезы» першымі адкрылі байдарачны сезон на Бярэзіне. Сейчас я посещаю Березинский заповедник как турист, а вообще у нас тесное научное сотрудничество. Наш парк «Северные Вагезы» – это горная территория с большими лесными массивами. Есть экосистемы, которые очень схожи с теми, что мы наблюдаем здесь. Мы изучаем их в сравнении. Летась у Бярэзінскім запаведніку побывали 45 тысяч турыстаў і даследчыкаў. Сюды прыязджалі госці з Аўстраліі, Новай Зеландыі і Венесуэлы. Сёння ў запаведніку працуюць над рэалізацыяй новага турыстычнага праекта. Атрымалі грант Еўрапейскага Саюза на стварэнне цэнтра міфалагічнага турызму. Аналагаў такому аб'екту ў Беларусі няма. Артур Смаляков, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі, Бярэзінскі запаведнік. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць. Ночью без ападкаў, днем на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы. Месцамі навальніцы. Ночью и раніцай у асобных раёнах слабы туман. Ветер паўднёва-ўсходні 3,8, при навальніцах порывы до 14 метров в секунду. Температура паветра ночью плюс 4,9, днем от 14 до 19 градусаў цяпла. У Віцебску пераменная воблачнасць, днем магчымы кароткачасовы дождж. Температура паветра ўначы плюс 5,7, днем 15-17, вышэй за 0.